Добрый дзень, паважаныя карыстальнікі. Працягваем рубрыку «Гаворыць кніга». Я прапаную вам акунуцца ў цудоўны свет роднай беларускай мовы і паслухаць апавяданне Якуба Коласа «Мурашкі». Абсохла зямля. Дзе-нідзе стала паказвацца зялёненькая травінка. На прыгорку, у лесе, весела гойдая сіняю галоўкаю першая веснавая кветка — сон трава. У яе касматай галоўцы ўжо поўзае пчолка, цалуе яе сінія лісточкі. Усё варушыцца, прачынаецца ад зімовага сну і холаду. Усё хоча глянуць на высокае сонейка, што так шчодра аблівае яшчэ мокрую зямлю сваім цёплым, добрым светом. Сагрэла сонейка і мурашнік, который паўгода быў засыпаны снегам. Пачула цяпло і працавітая мурашка. Выпаўзла яна з зямлі, дзе сядзела ўсю зіму. За ёю выпаўзла другая, трэцяя. Вось ужо іх цэлая тысяча таўчэцца, грэецца на сонейку. Пагрэліся і зараз жа за работу. Давай папраўляць сваю хатку, папсаваную снегам. А яшчэ дзянькі праз 2-3 папаўзуць яны ў лес збіраць кусочкі хвоек, смолку, што скінула старая хвоя. А пападзецца на дарозе жук або хрушч, палепяцца яны за яго і павалакуць яго да сваёй хаты. Працавітае стварэнне, мурашка. Многа чаму ёсць павучыцца ў яе гультаю. Проза гаворыць. Прыходзьце ў бібліятэку і захапляйцеся творамі на роднай беларускай мове.